Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі і лідар народнага антыкрызіснага ўправлення ў нашай студыі. Вітаю вас, пан Павел. Добрый вечер. Так атрымалася, што сёння Путін прыляцеў да Лукашэнкі ў Менск, і акурат перад гэтым Лукашенко прызначыў новага кіраўніка генштабу. Гэта такое супадзенне, ці тут ёсць нейкая сувязь? Подарунок для Путина. Фактычна, Лукашенко чарговы раз паказвае, што ён выконвае волю Крамля. 9 мая ён сустракаўся з Пуцінам, яны шлі побач Шайгу, ён вельмі хваліўся гэтым. Пазней, прыехаўшы ў Мінск, Шайгу знялі з пасады, але прыехаўшы ў Мінск, он зняў з пасады Гулевіча, начальніка генеральнага штабу Збройных сіл Беларусі. Я не хацеў бы абельваць гэтага генерала, бо ўсе яны, конечно, звязаны з агрэсіяй супраць Украіны, але ўсё ж такі лічаць заходныя эксперты, што ён быў той чалавек, які выступаў супраць удзелу беларускай арміі ў вайне на тэрыторыі Украіны. Ён здымае яго з пасады, 54 гады, ён даволі малады генерал, правда, яшчэ служыць і служыць, можна працягваць гэты тэрмін, Лукашенко мог гэта зрабіць. І напярэдадні візіта Пуціна ён прызначае каго? Павла Муравейка. Павел Муравейка вельмі вядомы сваёй заявай аб тым, што нібыта у беларускага рэжыму ёсць права прарубіць в акно праз сувальскі калідор у балтыйскія порты, значыцца, на Калінінград. Фактычна ён абгрунтоўвае гэта публічна на адной з міжнародных сустрэчаў, што такое міжнароднае права для таго, каб забяспечыць эканамічныя інтарэсы Беларусі у рэжыма ёсць. Ён таксама вядомы тым, што ён скончыў вайсковую акадэмію генеральнага штабу ўзброеных сіл Расійскай Федэрацыі. Ён вядомы тым, што ён вучыўся разам з генералам Вальфовічам, які таксама закончыў крамлёўку расійскую акадэмію генеральнага штабу ўзброеных сіл Расіі. І Муравейка выступаў у 2022 годзе менавіта за падтрымку Расіі ў агрэсіі супраць Украіны. Ён якраз такі абгрунтоўваў нават, казаў, што мы ўдзельнічаем у так званай спецыяльнай ваеннай аперацыі. І зараз, напярэдадні, за некалькі гадзін да прылёту Пуціна, яго прызначаюць начальнікам генеральнага штаба. Лукашенко ўжо шмат чаго зрабіў для Расіі. Ён праставіў тэрыторыю, ён інкарпараваў, фактычна уключыў вайсково-прамысловы комплекс у вайсково-прамысловы комплекс Расійскай Федэрацыі. Значыцца, Путін знянацку прыязджае, прызначаецца генерал прарасійскі. Будуць размовы пра нейкія крокі з боку Лукашэнкі. Я думаю, што Путін будзе выстаўляць цану. Прабачце, Лукашенко, магчыма, будзе выстаўляць цану Пуціну за тое, што ён павінен зрабіць у інтарэсах Пуціна. Разам з тым, ось цікава, што гэты візіт, ён не анансаваўся, і пры гэтым Путін прыляцеў у Менск да Лукашэнкі. Звычайна Александр Лукашенко сам лётаў у Маскву. Чаму, як вы лічыце? Я ўвогуле так не ўзгадваю за апошнія гады, можа нават дзесяцігоддзі, калі Путін альбо нават Медведзеў прыязджаў у Беларусь з двухбаковым візітам. Заўсёды гэта былі візіты прымеркаваныя да сустрэчы на ўзроўні кіраўнікоў дзяржаў СНД, альбо еўразійскай эканамічнага звязу, альбо так званай саюзнай дзяржавы, да? Але не было двухбаковых візітаў. Мы бачым напружванне, якое нарастае. Мы бачым, што робіць Лукашенко таксама ў сваіх і расійскіх інтарэсах на мяжы з Польшай. Мы чуем з вами пра акты дыверсіі на тэрыторыі Польшы. Мы бачылі, што адбылося ў Славатчыне. Мы бачым, што вельмі зацікаўлены Крэмль, а зразумела і Лукашенко, як яго хаўруснік, дэстабілізаваць сітуацыю як на межах з Еўрапейскім Саюзам, на межах НАТО, так і ўнутры гэтых краінаў. Чаму? Таму што 15-16 у Швейцарыі павінны адбыцца перамовы пра мір, які ініцыявала Украіна, які падтрымліваюць там 160 краінаў свету. Таму напружванне ўзрастае. Таму я думаю, што зараз могуць вырашацца даволі стратэгічныя пытанні далейшага лёсу, у тым ліку нашай дзяржавы. Ну, ось Сергей Пеляса, наш аўтар і вядоўца праграмы «Прасвет», кажа пра тое, што хутчэй за ўсё можна чакаць нейкія правакацыйныя заявы, а вось дзеянняў канкрэтных не будзе. Як вы лічыце? Я думаю, што інфармацыйна-прапагандысцкія спецаперацыі, зразумела, ўжо ідуць, бо сам факт прылёту Пуціна ў Мінск, гэта і ёсць ужо ў першай частцы ІПСО. Ён нібы паказвае, дэманструе, як не прыкра гэта казаць, гэта мая тэрыторыя. Я знаходжуся тут, і я тут галоўны гаспадар. Калі што, ён дае месседж захаду. З гэтай тэрыторыі я зраблю тое, што адпавядае маім жаданням. Это, зразумела, не адпавядае інтарэсам, але адпавядае жаданням Пуціна, Крамля, ну і таксама Лукашэнкі, як хаўрусніка. Бо як бы там ні было, ці ён бароніцца, не бароніцца, але Лукашенко здае сабе справу, што калі няма Пуціна, то не мае Лукашэнкі. Гэта ж ясна вырашанае пытанне.
Разам з тым прыязджае разам з Пуцінам, як цвердзіць тэлеграм-канал «Матолька памагі» кіраўнік Росатаму Алексей Лихачоў. Навошта, як думаеце? Цяжка мне сказаць, гэта такая навіна. Я думаю, што, конечно, гэта пытанне, якое зараз існуе ў Беларусі, атамнай электрастанцыі. Гэта пытанне таксама таго, што Лукашенко нібы хочуць пабудаваць чарговую атамную электрастанцыю. Гэта, я думаю, пытанне звязанае з выкідамі, якія застаюцца пасля карыстання урана, які выкарыстоўваецца пры выпрацоўцы атамнай энергіі ў Беларусі. Так што я думаю, што там могуць быць комплекс пытанняў. Гэта таксама і пытанне запазычанасці, якую Лукашенко, я думаю, што не вельмі хоча плаціць, і у нас няма пацверджання таго, што Лукашенко з першага красавіка пачаў плаціць Расіі за той крэдыт, які ён узяў. Гэта ж выконвала працы таксама Росатам. Гэта таксама могуць быць і пытанні вучэнняў на ядзернай зброі, бо якраз такі, магчыма, і будзе агучана Пуцінам менавіта гэтай вучэнні і будуць прадэманстраваны нейкія дзеянні з выкарыстаннем носьбітаў альбо самой тактычнай ядзернай зброі на тэрыторыі Беларусі. Хто ведае, можа, яны якраз прадэманструюць якраз. Вось, глядзіце, яна ўжо тут. Бо ўсе пытаюцца, ці ёсць яна, ці няма. Правда? Ніхто ж да гэтай пары на 100% не пацвердзіў. Да. А вось, магчыма, падчас гэтага візіта гэта будзе і заяўлена. Яшчэ адно пытанне, якім вы непасрэдна і каманда Народнага антыкрызіснага ўправлення займаецца, гэта пытанне выдачы ордэна на арышт Александра Лукашэнкі. Бачым, што калі такі ордэр быў выдадзены на Владзіміра Пуціна, ён не моцна асабліва гэтым пераймаўся. А вось Лукашенко заўсёды, як бы, калі гэтае пытанне гучыць, відавочна нервуецца. Як вы лічыце, чаму розныя падыходы ў Пуціна да гэтага пытання ў Лукашэнкі? Першае, Лукашенко не прэзідэнт. І гэта ведаюць у свеце. Другое, ён не кіраўнік дзяржавы, якая мае ў распараджэнні ядзерную зброю. Нават калі яна фактычна ёсць, ён не распараджаецца ядзернай зброяй. Гэта можа быць прыклад навукі Пуціну, калі будзе затрыманы Лукашенко, бо гэта больш рэалістычны сцэнар, які можна рэалізаваць. Нават, можа, і не варта агучваць сам факт выдачы ордэру Лукашэнкі, бо ідэя же не ў тым, каб публічна сказаць, што вось, глядзіце, мы цябе ўявілі ў вышук. Ён же не паедзе туды, дзе яго могуць затрымаць. Хто ведае, можа, гэты ордэр ужо выпісаны міжнародным крымінальным судом. Лукашенко з'явіцца ў той краіне, дзе дзейнічае рымскі статут, альбо транзітны пералёт, тэхнічная пасадка ў нейкім аэрапорце, вымушаная тэхнічная пасадка. Такое таксама магчыма. І яго затрымліваюць, і пазней гэта таксама прыклад Пуціну ў гэтай сітуацыі. Ён баіцца. Лукашенко ўвогуле па ментальнасці, ён хацеў увайсці ў гісторыю як такі будаўнік незалежнай Беларусі. Ён адзіны гэта зрабіў, ён забыўся пра 91 год, ён забыўся пра людзей, пра беларускую апазіцыю, пра Верхоўны Савет. Ён гэта зрабіў, ён хацеў увайсці ў гісторыю такім героем. Якім ён зараз героем войдзе? Які знішчае нацыянальную дзяржаву, які знішчае, не зрабіў, нават не пабудаваў нацыянальную дзяржаву, дзяржаўнасць, знішчае беларускі народ, а яшчэ і злачынец міжнародны. Ну, для яго гэта вельмі моцны псіхалагічны удар. Я нават сумняюся, ці ён ее вытрымае фізічна, псіхалагічна, з пункту гледжання свайго здароўя. Яшчэ адно пытанне вельмі важнае. Еўразвяз плануе пашырыць санкцыі супраць рэжыму Лукашэнкі, і паводле выдання Financial Times новы пакет найперш будзе накіраваны на уніфікацыю санкцыяў з расійскімі. Агулам у публікацыі пералічваюцца захады вядомыя і раней. Так, Еўрапейскі звяз плануе забараніць экспарт у Беларусь і праць яе шэраг тавараў і тэхналогіяў падвойнага прызначэння, якія могуць выкарыстоўвацца для нарошчвання прамысловага патэнцыялу Беларусі ў сферы абароны, бяспекі, авіяцыі і космасу. Абмежаванні прадугледжваюць забарону на ўвоз алмазаў з Беларусі. Таксама, згодна з новым пакетам санкцыяў, Беларусь нельга будзе пастаўляць дарагія аўтамабілі і прадметы роскашы. Спадара Павел, так ужо бачым, што дарагія аўтамабілі літоўскія памежнікі, да прыкладу, канфіскоўваюць, не дазваляюць іх увозіць, напрыклад, там Тэслы ў Беларусь, каб яны потым не патрапілі ў Расію. Ці вось гэты пакет санкцыяў, які будзе прыняты, нейкім чынам зможа ўсё ж такі ударыць па рэжыму ў нейкім сэнсе больш? Хочацца сказаць нарэшце. Але зразумела, пакуль не пачытаем гэты дакумент, не можна так сказаць. Але вы ведаеце нашу пазіцыю, і ўся наша праца з 2022 года, з сакавіка месяца, з тых шматлікіх перамоў, якія я праводзіў з камандай, з міністрамі замежных спраў, намеснікамі міністраў замежных спраў, скіравана была на тое, каб гарманізаваць санкцыі. Мы папярэджвалі захад ад памылак, якія яны ў выніку зрабілі. Розныя санкцыі ў адносін да Расіі. Рэжым Лукашэнкі — гэта дзірка ў санкцыйнай палітыцы. Апошняй сустрэчы, снежань мінулого
мінулага года Саліван, прадстаўнік еўрапейскай камісіі, амбасадар, які адказвае за пытанні санкцыйнай палітыкі. Тады у нас была гадзінная размова, і мы вельмі дакладна яму паказалі усе хібы санкцыйнай палітыцы. Пазней мы апублікавалі расследаванне, відэо, якое пазней было надрукавана выданнем European Interest наконт беларускіх алмазаў, гомельскіх алмазаў. Гэта таксама дзірка, якая была створана. І вось нарэшце мы чуем, што ў праекце гэтага дакумента гэта з'явіцца. Дарэчы, на пачатку красавіка у мяне былі перамовы еўрапейскай службы знешніх дзеянняў са спецыялістамі, якія адказваюць за санкцыйную палітыку ў адносінах Беларусі. Мы пра гэта гаварылі і тады якраз дэтальна абмяркоўвалі, што трэба зрабіць дзеля таго, каб спыніць абыход санкцый. Гэта таксама транзіт усіх санкцыйных тавараў, якія не павінны ісці праз тэрыторыю Беларусі. І гэта вырашэнне пытання. Паглядзім, пабачым. Апошнія таксама кансультацыі перад учорай у нас былі з еўрапейскай службы знешніх дзеянняў, таксама і па персанальных санкцыях. Ну, вы ведаеце, што мы ўнеслі 26 асобаў прапагандыстаў у санкцыйны спіс Еўрапейскага Саюза, хаця нас лімітуюць. На жаль, тут ёсць ліміты, як савецкія часы. Памяць, там штось такі з лімітаў трэба было купляць. Так і тут 5-10 асобаў. Шкада, але яны спасылаюцца, што юрысты вельмі загружаны. Нашы юрысты могуць працаваць 24/7, на жаль, еўрапейскія не заўсёды. Мы таксама на днях праводзілі перамовы з амерыканскай дэлегацыяй і якраз па санкцыйнай тэматыцы, і таксама казалі амерыканцам, бо калі зараз будзе забаронена раскошныя аўтамабілі, увоз на тэрыторыю Беларусі ў інтарэсах Расійскай Федэрацыі, пра што мы дзякуем бюро, цэнтру, які дапамагае нам робіць гэта расследаванне, а мы перадаем адпаведным структурам, то амерыканскія аўтамабілі далей могуць пастаўляцца. Але тут ёсць свае нюансы ў амерыканскую боку. Ну, хаця ж бы, я ім сказал, ну, слухайте, ну, зрабіце хоць тое, што абяцалі. Боинг нумар 1, самалёт Лукашэнкі. 2 потрапілі пад санкцыі. Нават такая смешная гісторыя, я сказаў, што ну добра, няхай не будзе здымку са сустрэчы, а ўзамен Боинг Лукашэнкі пад санкцыі. Смешна, не ведаю, ці атрымаецца ці не, але я спадзяюся, што так. Ну, куды ён можа паляцець і так, асабліва далёка не лётае, апрача Масквы там і кітайскіх нейкіх візітаў. Слухайце, ну не працаваць, не ствараць яму напружванне, не абмяжоўваць яго, не трыгерыць, не дразніць дзеда. Гэта значыцца даваць яму палёгку, даваць яму лёгкае жыццё. Не, у нас іншы падыход, у нашай каманды абсалютна іншы падыход. Трэба ствараць яму праблемы. Ён павінен адказаць перад міжнародным судом, лепш перад нацыянальным за злачынствы, які ён здзяйсняе супраць беларускага народу. І ну тут выбараў няма. Дарэчы, другі накірунак вельмі важны. Сітуацыя ў Беларусі. Гэта злачынствы супраць чалавечнасці. Так умоўна называе міжнароднае права. Сітуацыя ў Беларусі. І мы спадзяемся, бо падрыхтаваны ўжо ўсё з пункту гледжання права. У пятніцу у меня была сустрэча з міністрам юстыцыі, генеральным прокурором Польши. Мы вядзем перамовы з міністэрствам юстыцыі Літвы. Чакаем, што будзе рашэнне, але, канешне, яно залежыць ад нашых партнёраў. Ці гэта важна, што трэба праводзіць такія сустрэчы на нацыянальным узроўні з кожнай з еўрапейскіх краінаў, як вы робіце? На жаль, так. На жаль, гэта шмат сустрэч, ёсць Бруссель, шмат так, адвакацый. Бруссель вельмі часта спасылаюць. Слухайце, ну мы не можам прыняць агульнае рашэнне, трэба, каб прынялі рашэнне ўсе краіны. Альбо нейкая краіна не падтрымлівае, значыць, трэба правесці перамовы з гэтай краінай. Як з Партугаліяй, як там, не ведаю. Ну, Польша, Літва, дзякуй Богу, яны ўсё ж такі нашы саюзнікі. Яны тут з'яўляюцца нашымі хаўруснікамі, і падчас сустрэчы ў МЗС Польшы апошніх яны вельмі моцна падтрымлівалі нашу пазіцыю па гарманізацыі санкцый. Але гэта, ну, на жаль, шмат сустрэч, 27 краінаў. Разам з тым, яшчэ адна цікавая навіна. Больш чым напалову скараціўся імпарт у Кітай беларускага калію. І вось, на ваш погляд, з чым гэта можа быць звязана? Бо пачалі кітайцы больш закупаць калійнага ўгнаення, напрыклад, у Расіі, у Канадзе. Ці гэта ўвогуле кепскі навіны для рэжыму Лукашэнка? Ну, безумоўна, кепскі. Нават калі бы публікавалася публічная статыстыка па беларускале, я думаю, што на сённяшні дзень у іх баланс не вельмі добра выглядае, бо выдаткі на вытворчасць і тое, за якую кошт яны прадаюць, яны дзесьці так набліжаюцца. А з улікам санкцыйнай палітыкі, у сувязі з тым, што яны не могуць выкарыстоўваць лагістыку праз Літву, гэта дадатковыя кошты транспарціроўкі праз расійскія порты. А там ёсць канкурэнт. У
Урал-Калий. И тут Россия не союзник Лукашенко, бо есть интересы своей компании. Конкуренция с союзником, падение ценаў на калий, и это створило серьезные проблемы с атрыманием валюты у интересах режиму Лукашенко, и он это адчувае. Таму мы, до речі, апошнім часам чуем, Национальный банк нават падрыхтоўвае грамадства да дэвальвацыі, правда? Так что ситуация экономичная, не скажу, чтобы легкая. Да, с пункту гледжання сярэдняга заробку нібы нічога не змянілася, але режим, я думаю, галоўнае, што будзе прасіць у Пуціна, гэта дадатковых фінансавых сродкаў і не плаціць за тыя крэдыты, за тыя грошы, якія ён узяў. Калійнае ўгнаенне гэта адзін з прыкладаў таксама моцнага ціску, удару па сістэме. Разам з тым, калі мы кажам пра санкцыі, то вельмі часта рэжым сябе паводзіць зусім по-рознаму. Напрыкладу, прапагандысты кажуць, што апазіцыйныя палітыкі мусяць адказваць за тое, што яны заклікалі да санкцыяў, у іх мусіць быць адабраная маёмасць, вось апошнія рэпартажы спадара Тура, Заронка і ўсе гэтыя прапагандысцкія відэа ў Ютубе таксама. А з іншага боку, маўляў, санкцыі робяць нас нават мацнейшымі. Ну, як гэта разумець, спадар Павел? Яны ўжо заблыталіся, я думаю, у тэзісах, бо яны столькі разоў кажуць рознае, і калісьці там Мясніковіч казаў, нічога не ўплывае, пазней Лукашенко казаў, не ўплывае, пазней кажуць, што ўсё ж такі ўплываюць гэтыя санкцыі. Алейнік на ўсіх сустрэчах кажа, што нам трэба стварыць кааліцыю супрацьдзеяння санкцыйнай палітыкі як інструменту ціску на незалежную знешнюю палітыку, на незалежныя краіны, гэтак далей. Мне цікава запытацца, Сергей Фёдорович, у чым жа ваша незалежнасць, калі вы абсалютна рупар расійскай прапаганды, расійскай знешняй палітыкі? У нас няма больш знешняй палітыкі, Сергей Фёдорович, пра што вы кажаце, да? Але вельмі цікавая рэч, тут трэба зразумець, што рэжым спрабуе пераканаць беларусаў, што праблемы звязаны, напрыклад, з закрыццём пагранічных пераходаў ці праблемы з выдачай віз, гэта вынік санкцый заходніх краінаў. А гэта же не так, гэта ўвогуле не санкцыйная палітыка. Калі мы бачым па пагранічных пераходах, а мы выступаем за тое, каб іх адкрываць, а не закрываць, і гэта пастаянная камунікацыя. Учора у меня была сустрэча ў МЗС Польшы на гэты конт. Гэта вынік таго, што краіны павялічваюць бяспеку сваю, яны спрабуюць абараніцца ад нелегальных мігрантаў і даць месседж Лукашэнкі. Іншы бок медаля – гэта контрсанкцыі. Лукашенко, калі ўводзіць контрсанкцыі і пазбаўляе беларусаў атрымліваць па імпарту тыя тавары, да якіх яны прызвычаіліся, фактычна ён таксама пазней пачынае абвінавачваць Захад і дэмакратычныя сілы, што это яны вінаваты, што няма заходніх тавараў. Прабачце, не. Гэта ён закрывае імпарт гэтых тавараў. І тут таксама трэба вось гэта разрозніваць, што з аднаго боку так, санкцыі ўздзейнічаюць, мы выступаем за сектаральныя санкцыі, мы выступаем за фінансавыя санкцыі, ёсць пытанні бяспекі краін, якія не звязаны з санкцыямі, і ёсць контрсанкцыі, якія сам Лукашенко уводзіць дзеля таго, каб нашкодзіць беларускаму народу. Увогуле за гэтую сітуацыю нясе хто адказнасць? Лукашенко. Калісьці, калі быў жывы Макей, я памятаю, у 2021 годзе я напісаў такое відэо, тэкст, дзе сказаў: Владимир Владимирович, вы ведаеце дакладна, як адмяніць санкцыі. Той же Сергей Фёдорович Алейнік дакладна ведае, як можна адмяніць санкцыі. Вызваліце ўсіх палітзняволеных, перапыніце рэпрэсіі. А у нас сёння, вось у гэтай гадзіны мы размаўляем, у нас ідуць масавыя вобшукі і арэшт маёмасці членаў нашай кааліцыі. 12 асобаў. Менавіта ў гэтыя гадзіны, калі мы з вами кажам, КДБ прыходзіць у кватэры, затрымлівае людзей, арыштоўвае маёмасць, апісвае маёмасць. Яны займаюцца масавымі злачынствамі супраць чалавечнасці. Прабачце, што вы хочаце ўзамен? Чтоб вам паласкалі па галаве і сказалі: які вы добрыя, малайцы, хлопчыкі там, да, так рабіце далей. Не, Захад будзе адказваць. Ну, конечно, Захад не накіруе леапарды, F-16 у Беларусь, да? А які інструменты яго ёсць? Санкцыйная палітыка. Гэта адказнасць. Гэта адказнасць крымінальная. І вось за гэта мы таксама вядзем барацьбу, пераконваючы нашых партнёраў. Разам з тым, вось вы кажаце, што былі ў Міністэрства замежных спраў Польшы, ці там сур'ёзна ставяцца да таго, што зараз назіраецца на польскіх межах? У тым ліку я маю на ўвазе ўсё большымі колькасцю мігрантаў, якія спрабуюць штурмаваць гэтую еўрапейскую мяжу. Ну, мы чуем з вами заяву прэм'ер-міністра Польшы, уже двойчы ён яе зрабіў, што з улікам той сітуацыі, якая склалася на межы з Польшай, апошні час я чуў, таксама Літва зрабіла заяву, яны будуць інвеставаць значныя, велічэзныя сродкі на ўзмацненне бяспекі мяжы. Стварэнне фартыфікацыйных
адукацыйных сістэмаў. Ёсць і розныя погляды на гэты конт, але мой месседж падчас сустрэчы ўсіх, таксама і ў паблікі, і учора, і сёння у мяне былі інтэрв'ю з самым буйнейшым сродкам масавай інфармацыі Польшы. Я кажу адно: стратэгія павінна быць двух кірункаў. З аднаго боку, я разумею прэм'ер-міністра Польшы, і будучы, напрыклад, прэм'ер-міністрам ці Польшы, ці Літвы, Латвіі, я рабіў бы тое самае. Бяспека сваёй дзяржавы, мяжы, народу – гэта прыярытэт для кожнага ўраду. Але з іншага боку, ёсць беларускі народ, які па апошніх сацыялагічных дадзеных сакавіка гэтага года, які мы атрымлівалі, 66% хоча жыць у дэмакратычнай краіне. Значыцца, нас большасць. Я беларусам хочу сказаць гэты месседж. Нас большасць. Лукашенко не здолеў з нас зміць. Беларусы, якія не хочуць быць часткай Расійскай Федэрацыі. Толькі 2% на працягу 3,5 гадоў выказваецца. Толькі 2%. Стабільна. Гэта не мяняецца. Каб увайсці ў склад Расіі. А 98 хоча незалежнасць. Так вось ёсць беларускае грамадства, прадэмакратычнае. Беларускае грамадства, якое хоча жыць у незалежнай краіне. Беларускае грамадства, якое не хоча вайны, і закрываць яго ў паўночную Карэю, будаваць берлінскую сцяну нельга. Потым жа і цяжка будзе... Конечно. А пазней гэтай фартыфікацыі калісьці спатрэбіцца, бо калі нас зачыніць у паўночную Карэю і прапаганда расійская і рукамі Лукашэнкі будзе змяняць ментальнасць беларусаў, то заўтра все будуць здзіўлены. А чаго што беларускі салдат, а можа ён будзе ўжо іншай форме, не дай Божа, да? Пойдзе ў суседнюю краіну. Вось тут павінна быць двухкірунковая стратэгія. І мы бліжэйшым часам, я спадзяюся, правядзем сустрэчу беларуска-польскай платформы палітычнай, падчас якой мы будзем абмяркоўваць нашыя стратэгічныя прапановы уладам Польшы па тым, што важна рабіць у інтарэсах беларускага грамадства. Што ж, будзем сачыць за навінамі, у тым ліку за вашымі сустрэчамі. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы Аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар НАУ быў у нашай студыі.